Як прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. И с поклоном кланялись все ему, отдали пошану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. Обвестил анёл святый об цудах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях, слава на вышинях, а спокой на земли. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Оно з вами. И с Духом Твоим. Калі ўсё было ахоплена глыбокай цішай, і падышла сярэдзіна ночы Тваё, усемагутнае Слова Пане сышло з неба з каралеўскіх пасадаў. Гэтымі словамі антыфона на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу. Трываем у актаве нараджэння Пана. Сэрца наша перапоўнена радасцю, з радасцю з таго, што Сын Божы сышоў з неба, стаўся чалавекам, адным з нас, каб даць нам збаўленне, каб даць нам сваю любоў. Этой любоўю прагнем дзяліцца, і сёння з любоўю ў сэрцы прагнем маліцца за нашых блізкіх памерлых, просячы, каб добры Бог далучыў да ліку збаўленых памерлых Тацяну Жываткевіч, Іосіф Чаплінскі, Геннадзій Рымша, ксёндз Ян Варанецкі, памерлых сем'яў Ждановічаў, Безукойцаў, Чаплінскіх, Буткевічаў, Афоніных, Лукшаў, Качаноў, Вайнілкаў, Сухарэўскіх, Пуховічаў, Шчыкноў, за памерлых Мацкойць Галена, Леон, Ева, Ян, Махніс Ян, Шыманель Стася, Вішнёўская Уладзіслава, Грыб Канстантин, Батурэвіч Іван і Данута, Батурэвіч Галена, Степан, Юркевіч Яніна і Браніслаў, Васілій Перестронін і ўсіх памерлых з сям'і Алексюк, Склепович Андрей, 11 месяцаў пасля смерці, Фалькоўская Станіслава, 7 месяцаў пасля смерці, Ян, Віктор, памерла Ядвіха, Пётр, Адам, сям'і Якаўчык, Данута, Станіслаў, Уладзіслаў, сям'і Гірудзь, Эдуард, Кароль, Мацкойць Іван, Іосіф, Шукіловіч Францішак, Ян Квяцінскі, 30 дзён пасля смерці, Ядвіга Чэрнік і ўсіх памерлых сям'і, Віктор Кур'янчык, Марыя Фёдор Назарчук, памерлых сям'і Юрэвіч, Войтка, Бернат Сергей, памерлых сем'яў Блашкевіч, Казак, Ульяшыных, за душы у чысту церпячыя, памерлы Глебовіч Андрей, 7 гадоў пасля смерці, Уладзімір Шылько, першая гадавіна пасля яго смерці, Дукса Ірына, Амбражевич, Людмила, Кеда Юзов, Красикова Станислава, Виктор, Гордей Мар'ян. Юхнік Эдвард, Регіна, всіх памерлых сям'ї,
памерлых сем'яў Паўлюкевіч, Чаплінскіх, Міцкевіч Вацлаў і ўсіх памерлых сям'і Фірко, Брэева, Іпаліт, Галіна і Леанарда, Дэбесь, Вацлаў, Зык, Яніна і Часлаў, Міндзюкевіч Станіслаў, Марыя і Ганна, Федаровіча Віктар, Змітрый, Астроўка, Ядвіга Івашкевіч, 27 гадоў пасля яе смерці, Леанарда Прыгоцкая, Яўгеній Ванда, сям'і Гудэбскіх, Антон Паўлоўскі і памерлых з сям'і Жаваранкавых. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. хвалим Тебе, Благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым хвали Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутны Божа, учини, каб нас, даўна зняволеных ярмом граху, вызваліла новае нараджэнне ў целе Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першого послання святого апостола Яна. Пишу вам, дети, бо дарованные вам грехи дзеля імя Ягонага. Пишу вам, айцы, бо вы познали того, кто есть от початку. Пишу вам, юнаки, бо вы перемогли злого. Пишу вам, дети, бо вы познали Айца. Я написал вам, айцы, бо вы познали того, кто есть от початку. Я написал вам, юнаки, бо вы моцные, и Слово Божие живе у вас, и вы перемогли злого. Не любите свету, а не того, что у свете. Коли кто любит свет, у тым нема любові Айца. Бо ўсё, што ў свеце, пажадлівасць цела, пажадлівасць вачэй і жыццёвая пыха, не ад Айца,
але ад гэтага свету. І свет мінае, і пажадлівасць ягоная, а той, хто выконвае Божую волю, той жыве вечна. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Няхай радуються небеси і веселиться земля. Няхай радуються небеси і веселиться земля. Отдайте Пану племены народов, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу деля ім'я Ягоного. Няхай радуються небеси і веселиться земля. Приносьте ахвяры и уваходьте в ягоные дзядзінцы, поклонитесь Пану у величной святыни. Дрыжи уся земля перед Яго обличчям. Няхай радуються небеси и веселится земля. Кажите між племёнами Пан валадарить, Ён су свету мацаваў, каб не пахіснуўся. Ён будзе судзіць народы справядліва. Няхай радуюцца небесы і веселится земля. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зазяў нам святы день, идите, народы, поклонитесь Пану, бо великое святло сышло сёння на землю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі бацькі прынеслі дзіцятка Езуса ў святыню, была там Ганна прарочыца, дачка Фануэля з роду Асера. Яна была вельмі пажылым веку, пражыўшы з мужам ад дзявоцтва свайго 7 гадоў, удава 84 гадоў, якая не адыходзіла ад святыні, постам і малітваю служачы Богу ў дзень і ўначы. І яна прыйшла ў той самы час і славіла Пана і казала пра яго ўсім, хто чакаў вызвалення Єрусаліма. Калі яны выканалі ўсё паводле закону Пана, тады вярнуліся ў Галілею, у горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася, і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божая спачывала на ім. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Милованные у Христе Пану, браты и сестры, сегодняшнее Евангелие показывает нам одну, можно сказать, з самых тихих, але самых ярких постацяў нараджэння Христова, а менавіта прарочыцу Ганну. Пасля старца Сімеона мы менавіта сустракаем яе. І тут можам задаць пытанне, хто яна, кім яна з'яўляецца. Евангеліст Лука дае нам незвычайна дакладную характарыстыку, чуем у сённяшнім Евангеліі, гаворыць, што яна з'яўляецца прарочыцай.
Жанчына, якая знаходзіцца в такой асаблівай блізкасці да Бога, в гэтых блізкіх адносінах, разумее Божую волю і таксама мае аўтарытэт прамаўляць ад яго імя. Жанчына, якая заўсёды верная. І асабістая гісторыя, гэта гісторыя вернасці. 7 гадоў шлюбу, затым доўгія гады жыцця удавы. Але евангеліст Лука не кажа, што яна проста пражыла гэтыя гады, але падкрэслівае тое, што яна не адыходзіла са святыні, менавіта жыла ў посце і малітве, у такім рытме, скажам, дзень і ноч. Паважанае, яе гэта жыццё, як удавы, стала не часам якосці самотнага чакання смерці, але часам актыўнай службы Пану Богу. Яна ператварыла, можам сказаць, сваё гора, сваю адзіноту у такі рухавік для малітвы. І вось настае момант, вельмі важны момант у яе жыцці. У той самы дзень, калі Марыя і Юзаф прынеслі дзіцятка Езуса ў святыню, Ганна менавіта была там. Яна не праспала гэты момант. Яе духоўныя вочы настолькі былі вострыя ад малітвы і посту, што яна адразу ж пазнала ў гэтым немаўляці таго самага памазніка, месію, якога доўга чакалі. І яна робіць тое, для чаго жыла ўсе гэтыя гады, а менавіта праслаўляла Бога і гаварыла пра яго ўсім. Паважана, уявіце гэтую карціну. Пасля урачыстага і глыбокага прароцтва Сімеона пачынаецца нейкае, скажам, вясёлае, нестрыманае шчасце. Маленькая, вельмі старая жанчына падыходзіць да гэтых незнаёмых людзей у храме, паказвае на простае сямейства з Назарэта і кажа: глядзіце, вось гэта ён. Абяцанне, якое мы чакалі, споўнілася. Выкупленне прыйшло да нас. Паважанае, яе сведчанне, гэта радасная навіна, якой трэба дзяліцца з кожным. І разважаючы сённяшняе слова, можам зрабіць пэўныя высновы. Як Ганна была верная, так і мы павінны вучыцца гэтай вернасці ў малым, у нашай штодзённасці. Ганна не зрабіла нічога вялікага, нейкія, скажам, такія рэчы надзвычайныя. Яна проста малілася, проста была верная Богу, дзень за днём. І менавіта гэта штодзённая малітва, нікому не прыкметная, прыгатавала яе да сустрэчы з Месіяй. Наша штодзённая малітва, наша вернасць у гэтых малых штодзённых справах – гэта тое, што падтрымлівае агонь нашай надзеі. Другое, напэўна, над чым трэба паразважаць і застанавіцца сёння, што ніколі не позна сведчыць пра Бога. Заўважце, Ганне было 84 гады, стары чалавек. Магчыма, ўжо мела думкі, што ўжо яе жыццё скончваецца, што ўжо пражыла, але заўважым, што яна выкарыстала увесь свой век, увесь свой, скажам, аўтарытэт мудрага чалавека, каб паказаць на Хрыста. Кожны ўзрост, кожны этап жыцця – добры час, каб сведчыць пра Бога і ягоную любоў. І яшчэ адна справа, над якой, можа, сёння трэба паразважаць – надзея, якая заўсёды перамагае. Заўважым, што Ганна чакала дзесяцігоддзі на гэтую сустрэчу. Навокал быў рымскі заняпад, рэлігійныя спрэчкі. Напэўна, гэтых і штодзённых клопатаў хапала. Лёгка, напэўна, было б ва ўсім гэтым страціць веру і надзею. Але яна захавала сэрца адкрытым і ўспрымальным. Яе надзея была ўкаранёная не ў абставінах штодзённасці, а ў веры вернага Бога. Браты і сёстры,
У канцы сённяшняга ўрыўка святого тэксту Євангелія мы бачым два вобразы, якія ідуць побач. А менавіта Ганна, якая спяшаецца распавесці усім навокал пра выкананне надзеі. І бачым дзіця Езуса, якое расло і ўмацоўвалася і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божа спачывала на ім у цішыні назарэцкага дома. Это два вобразы адной і той жа праўды. Езус расце ціха і непрыкметна, але сведкі яго прыходу, Ганна, прарочыца, пра якую мы сёння чуем у Евангелі, і не толькі, захавалі вернасць і надзею. Яны павінны гаварыць. І няхай прыклад прарочыцы Ганны навучыць нас гэтай вернасці ў штодзённасці, вернасці ў малітве, трывалай, моцнай надзеі сярод жыццёвых цяжкасцяў і гатоўнасці дзяліцца радаснай гэтай навіной пра Езуса Хрыста, не толькі словамі, але перадусім сваім жыццём. Амен. Да Айца Нябеснага, які паслаў нам свайго Сына, скіруем нашыя просьбы. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб яны набліжалі асобу Езуса Хрыста ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за народы зямлі, каб убогае нараджэнне Хрыста усталявала сярод іх супакой. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб яны раслі і развіваліся ў зянні Хрыстовага святла. Цябе просім. Молімся за памерлых, якія адышлі з гэтага свету са знакам веры, за памерлых, за якіх молімся падчас гэтай святой імшы складковай, каб Бог даў ім вечнае жыццё. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб прыняцце Езуса Хрыста ў Еўхарыстыі прыносіла плён у нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Слухай нас. Божа, прымі нашыя просьбы пра заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы Марыі, якая зачала і дала свету Твайго Сына Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Придите, да збаўцы, верные со спевом, придите, да ясляў яго у Бетлеем. Цар нарадзіўся, цар усіх стварэнняў, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Молитеся, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Божа, ласкава прымі дары свайго люду, і ўчыні, каб у Найсвяцейшым сакраменце мы атрымалі ласкі, якіх сыноўнім даверам прагнем, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Твоїм У гору серцы узносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справедліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён нябачнае спрадвечнае слова з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад векамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне,
а згубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва, хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение І чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з найсвяцейшай Паннай Бахародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднае з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала
праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё Твое валадарство. владарство и моцы хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим Перадайце ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пастушки очнулись, удивлении устали, ясность о полночи, Ты нам весь простор, зорко промянится над Бетлеем зяе, Бога прославляе, с неба цудный хор. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ангел обвещает, что пришло избавление. В Бетлеем бежите, пастушки худшей, в ясельках дитятка, знойдите на сене. Бог правдивый збавца усіх людей. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria,
подхопили той небесный спев. Глория, Глория, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Молимся. Боже, Ты наведываешь нас у наисвятейшем сакраменте, праз яходзенне наполни наше сердце любов'ю і учини нас годними гэтага великого дару, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Примите з вірою Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Сёння в Бетлеем, сёння в Бетлеем дивная новина. Пречиста дева народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки вітають, Бог заслон вітають, у дитяті Бога знають. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, Бог заслон вітають, у дитяті Бога знають. Ангел панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами, и благословенный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло вечное нехай им светить. Амен.